Як забаўляюць Лукашэнку, да чаго рыхтуюць беларускіх чыноўнікаў і за што судзяць арганізатара фальсіфікацыі на выбарах. Прывітанне, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы пра ўсё вам раскажам. Лукашэнку зладзілі экскурсію па Карабаху. Другі дзень візіту ў Азербайджан прайшоў у забаўляльным рэжыме. У бомберы і сініх красоўках ён прыляцеў у Фізулі, дзе яго сустрэў асабіста Ільхам Аліеў. Гэты горад пасля Карабахскай вайны ў 90-х быў уключаны ў склад непрызнанай армянскай Нагорна-Карабахскай рэспублікі і пераўтварыўся ў месца прывід. Але ў 2020 годзе Азербайджан вярнуў Фізулі пад свой кантроль і з тых часоў актыўна развівае. Вот будет центральная площадь. Административный центр – это здание и площадь для оценки. Еще не строили. Нет. Вот прямо напротив нас. Вот мы Когда уже, начинаете? В сентябре начинаем свой президент. То есть ты уже работать там будешь? Да. Да. Аліеў з Лукашэнкам паехалі па Карабаху на адной машыне, прычым кіраўнік Каўказскай рэспублікі быў за рулём. Адметна, што Азербайджан называе Карабах вызваленымі тэрыторыямі, але беларуская прапаганда і прэс-служба Лукашэнкі выкарыстоўваюць свой эўфемізм – тэрыторыі, якія адраджаюцца. Хочацца і Азербайджан не пакрыўдзіць і не сапсаваць адносіны з Арменіяй, якая застаецца саюзнікам па АДКБ і ўсё яшчэ лічыць Карабах сваім. Хоць ён цяпер не належыць ёй ані юрыдычна, ані фактычна. Але саюзнік саюзнікам, а ўсё ж трэба карыстацца магчымасцямі ўлезці ў перспектыўны кірунак. Ужо заяўлена, што ў Карабаху Беларусь пабудуе аграгарадок на 420 сем'яў. Таксама гораду Шуша падарылі беларускія трактары, прычым не ад беларускай дзяржавы, а асабіста ад Лукашэнкі, што і напісалі на сельскагаспадарчай тэхніцы. Раней трактары МТЗ атрымлівалі Владзімір Пуцін і дыктатар Зімбабве Эмерсон Гангава. Пра прэзенты Лукашэнкі ў нас на канале ёсць асобны сюжэт. Спасылку на яго шукайце ў апісанні да гэтага відэа. А пакуль Лукашенко на экскурсіі губернатараў вучылі ваяваць. Сёння ў Магілёве прайшоў збор па вайсковай бяспецы і абароне для чыноўнікаў. Чыноўнікаў вучылі дзеянням ва ўмовах сучасных ваенных канфліктаў, а таксама валоданню зброяй. Асобную ўвагу надалі працы з беспілотнікамі і таму, як ім супрацьстаяць. У рамках збору таксама адкрылі абласны ваенкамат, а на тэрыторыі аэрапорта чыноўнікам паказалі тэхніку, якую будуць задзейнічаць ва ўмовах вайны. У тым ліку нават робатаў. Праўда, у гэтым спектаклі звяртаюць на сябе ўвагу ідэальна чыстыя экскаватары і краны. Без паказухі нікуды. Кепскія навіны. Расія зноў нарошчвае сваю вайсковую прысутнасць у Беларусі. Як паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн», 16 мая на аэрадром Баранавічы прыляцелі два знішчальнікі Су-30 вайскова-касмічных сіл Расіі. Дагэтуль там знаходзіліся два разведвальныя самалёты Су-24 і яшчэ два знішчальнікі Су-30. Цяпер такіх сушак як мінімум 4. Таксама маніторынгавая група перыядычна фіксуе палёты расійскіх самалётаў у паветранай прасторы Беларусі. Магчыма, перадыслакацыя знішчальнікаў звязаная з актыўнымі ударамі Украіны па расійскіх аэрадромах. Біць ракетамі па Беларусі УСУ дакладна не стануць, таму там расійскія самалёты знаходзяцца ў куды большай бяспецы, чым на радзіме. У той жа час беларуская чыгунка пачала падрыхтоўку да перакідвання расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі. Мэты ў гэтых целарухаў могуць быць розныя. Ад падрыхтоўкі сумесных вучэнняў і расійскіх мабілізаваных да планавання новай наземнай аперацыі з Беларусі. Апошні варыянт пакуль выглядае найменш верагодным, але у цяперашнія часы выключаць нельга ніякага развіцця падзей. Вынеслі прысуд жанчыне, якая забіла нованароджанага сына і не дала нарадзіцца другому дзіцяці. Пра абставіны жудаснай трагедыі мы расказвалі ў лютым. Нагадаем, што 35-гадовая цяжарная мінчанка шукала спосабаў зрабіць аборт, але па незразумелых прычынах яна да медыкаў так і не трапіла. У выніку прайшлі тэрміны, да якіх па законе можна перарваць цяжарнасць. Тым не менш, планы пазбавіцца ад дзіцяці нікуды не зніклі. Перад родамі жанчына ўзяла адпачынак і з'ехала да бацькоў у Нясвіжскі раён. Роды яна прыняла ў сябе сама. Нарадзіўся здаровы хлопчык, якога яна адразу задушыла. Але гэта быў не канец. Аказалася, што ў жываце ў яе было другое дзіця. Стан жанчыны пагаршаўся, і яна ў выніку трапіла ў бальніцу. Лекары дасталі мёртвае немаўля і зразумелі, што павінна быць яшчэ адно. Так стала вядома пра забойства, і жанчына трапіла пад суд. Яе абвінавацілі ў забойстве малалетняга. Максімальнае пакаранне за такое 25 гадоў калоніі, бо пажыццёвая ці найвышэйшую меру ў Беларусі жанчынам не даюць. У выніку суд прызнаў мінчанку вінаватай, але прызначыў ёй тэрмін амаль удвая меншы за максімальны. Жанчыну пакаралі 13 гадамі пазбаўлення волі.
Хочаш працаваць у прокуратуры, будь готовы да поліграфа. У любимага сілавога ведомства Лукашэнкі з'явіліся новыя інструкцыі. Цяпер кандыдатам у прокуроры будуць прапаноўваць прайсці праверку на дэтэктары хлусні. Яе будуць ладзіць, каб выявіць, ці не хавае чалавек нечага, што можа перашкодзіць ягонай працы ў прокуратуры. Пад гэтым відавочна хаваецца палітычная падаплёка, бо галоўны беларускі прокурор Андрей Швед – асноўны куратар рэпрэсій у краіне. Але ў той жа час у дакуменце сцвярджаецца, што кандыдат можа адмовіцца ад праверкі на паліграфе, і тады яму нічога не будзе, нават падазрення ў тым, што ён нешта хавае. Праўда, давайце будзем шчырымі. Малаверагодна, што кандыдата ў прокуроры возьмуць на працу пасля такой адмовы. Арганізатару фальсіфікацыі на выбарах у Лідзе свеціць 10 гадоў турмы. Сёння пачаўся суд над Александром Вусам. Раней ён працаваў юрысконсультам у банку, а таксама кіраваў станцыяй тэхагляду. Але вядомы Вус не гэтым. На апошніх прэзідэнцкіх выбарах ён узначальваў мясцовую выбарчую акругу. Менавіта ягоны подпіс стаіць пад выніковым пратаколам, які засведчыў нібыта перамогу Александру Лукашэнкі. Але платформа «Голас» зафіксавала мноства парушэнняў на участках у Лідзе. Лаяльнасць і прыслужванне ўладам не гарантавала Вусу недатыкальнасці. Яго затрымалі і цяпер судзяць за хабар у буйным памеры і злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі. Цяпер фальсіфікатару пагражае ад 3 да 10 гадоў калоніі. Прыхільнікаў Лукашэнкі чамусьці масава цягне ў Германію. Расказваем. Спачатку стала вядома, што на кірмашы ў курортным гарадку Бад Зальцуфлен пройдзе вялікі канцэрт расійскіх поп-выканаўцаў. У іх збіраюцца ўзяць удзел у асноўным даўно згаслыя зоркі, кшталту Алёны Апіна і гурта «Міраж». Але ж нечакана на афішы заўважылі беларускага рэпера Сярогу, што даволі дзіўна, бо апошнім часам чорны бубер рэпера заехаў у тупік. Спявак, які шмат гадоў пражыў ва ўкраіне, раптам стаў вялікім фанатам Лукашэнкі, Пуціна і аднаўлення СССР. Зусім нядаўна рэпер расказваў у сваіх інтэрв'ю пра прыгнечаныя народы еўрапейскіх краін і калектыўны захад, які ваюе супраць славян. А цяпер такая нечаканасць. Бац і Сярога на гастролях у самым сэрцы таго злоснага калектыўнага захаду. Выправіць сітуацыю і выратаваць беларускага рэпера ад гэтых небяспечных гастроляў узяўся Павел Латушка. Ён ужо перадаў нямецкім уладам інфармацыю пра погляды Сярогі і выказаў спадзеў, што выступ прыхільніка Лукашэнкі і рэпрэсій не адбудзецца. Другая гісторыя таксама вясёлая. Парачку беларускіх прапагандыстаў заўважылі на адпачынку ў Берліне. Гэта тэлевядучая Лідзія Заблоцкая і яе жаніх Антон Малюта. Абое яны працуюць на БТ. Заблоцкая асвятляе культуру, Малюта эканоміку. І абое яны ухваляюць Лукашэнку, а таксама не забываюцца пляжыць яго апанентаў. Чаму гэтая парачка выбрала для адпачынку сталіцу Германіі, а не беларускі санаторый альбо Маскву, незразумела. Але мяркуючы па соцсетках, гэтым маладым ябацькам у Берліне вельмі спадабалася. У Гродні прарэктара навучальнай установы судзілі за тараканаў у інтэрнаце. Іх выявілі пры правядзенні кантролю пасля вынесеных прадпісанняў. Прасцей кажучы, раней тараканаў ужо знаходзілі і загадалі іх вывесці, але нічога не памянялася. У выніку прайшоў суд, які скончыўся адносна мяккім выракам. Прарэктару далі штраф у 120 рублёў. А ў Віцебску за палітыку асудзілі яшчэ аднаго прарасійскага актывіста. 74-гадовы Александр Андрейкаў, даўні прыхільнік заходнерусізму, а пасля падзей 20-го года стаў і ідэйным ябацькам. Але нягледзячы на погляды, у судовы канвеер зацягнула і яго. Андрейкава судзілі за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Мужчына зрабіў рэпост нейкага апазіцыйнага СМІ, каб яго пакрытыкаваць. Але непераборлівасць вылезла пенсіянеру бокам. Мяркуючы па ўсім, Андрейкаву прысудзілі штраф, бо ўжо ўвечары ён рабіў рэпосты на сваю старонку ўКантакце. У Гомелі нармалізавалі сімвал аднаго з раёнаў. Больш за 15 гадоў таму ў раёне стары аэрадром паставілі сімвалічны самалёт. Доўгі час нікога не бянтэжылі ягоныя колеры, але цяпер спалучэнне жоўтага і блакітнага апынулася пад забаронай, і самалёт стаў чырвона-зялёным. Не забылі ідэолагі і пра арнамент. І яшчэ адна навіна з Гомеля. Там можна купіць цэлы банк. Белінвестбанк прадае адно са сваіх аддзяленняў у абласным цэнтры. За памяшканні плошчай 700 квадратаў просяць каля 315 тысяч долараў. Таргі пачнуцца ў канцы мая, а да з'яўлення новага ўладальніка банк працягвае сваю працу. Але мяркуючы па водгуках, у аддзяленні звычайна вельмі мала людзей.
У Беларусі пасадзілі вагнераўца, які ваяваў ва ўкраіне, прычым для яго гэта ўжо 8-я судзімасць. 44-гадовы Яўген Комар нарадзіўся ва ўкраіне, але амаль усё жыццё пражыў у Беларусі. Яго лёс пераважна апісаны ў судовых пастановах. Першы турэмны тэрмін Комар атрымаў яшчэ ў 2001 годзе. Тады ён атрымаў паўгода за п'яную драку. Далей былі судзімасці за крадзяжы, панажоўшчыну і ўхіленне ад нагляду. Агулам за кратамі ён правёў больш за 10 гадоў. Пасля апошняга вызвалення ў маі мінулага года Комар захацеў ваяваць у складзе Вагнера і правёў 1,5 месяца ва ўкраіне. Па вяртанні яму даравалі найміцтва і дазволілі жыць дома. Тым не менш, ён зноў выехаў у Расію, каб працягнуць службу. Але нешта не зраслося, і вагнераўцу давялося вярнуцца, а ў верасні яго затрымалі за ўхіленне ад прэвентыўнага нагляду. У выніку Яўгену Комару прысудзілі яшчэ 1 год калоніі. Таксама яго ў чарговы раз будуць лячыць ад алкагалізму. Под Гродном заснялі торнадо. Віхор з пяску і пылу знялі 13 мая на полях паміж Скідзелем і азёрамі. Мужчына, які апублікаваў відэа, расказаў, што смерч прайшоў проста скрозь яго, і гэта былі вельмі незвычайныя пачуцці. Нетыповыя стыхійныя з'явы ўсё часцей назіраюцца ў нашай краіне. Каментатары пад ролікам кажуць, што бачылі торнадо ў іншым раёне Гродзеншчыны, а таксама пад Брэстам. Як зарабіць на беларускіх рублях? Вельмі проста. Тык-ток-блогерка з Бабруйска расказала, што на папулярнай расійскай гандлёвай пляцоўцы прадаюцца беларускія банкноты, прычым нашмат даражэй за намінал. Так, 5-рублёвая купюра каштуе амаль 27, 10-рублёвая 38, а за зялёную банкноту наміналам 50 рублёў просяць ажно ў 4 разы болей, 208 і яшчэ 68 копеек. Але самы выгадны лот – гэта набор манет. 3 рублі 88 копеек можна ператварыць у 64. Вядома, калі знойдзецца ахвотны гэта ўсё набыць. Але гэта яшчэ не ўсё. Калекцыянеры прадаюць і старыя беларускія грошы, якія ўсе прывыклі называць зайчыкамі. 1 рубель узору 1992 года прадаецца за 102 сучасныя, а 500-рублёвая купюра з плошчай перамогі ажно за 663. Таму калі вам, напрыклад, ад бабулі ў спадчыну перайшлі зайчыкі, то на гэтым можна добра зарабіць. Вось такія навіны. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі, пішыце каментары і не забудзьце падпісацца на наш канал, бо ўжо ў нядзелю выйдзе наш новы цікавы сюжэт. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Добрых выходных!